Вынікі мінулага года і задачы на будучыню. Сёння адбылося пасяджэнне прэзідыума Гомельскай абласной арганізацыі прафсаюза работнікаў аховы здароўя. Сярод удзельнікаў старшыня рэспубліканскага камітэта галіновага прафсаюза Вячаслаў Шыла. Разам з калегамі ён абмеркаваў работу арганізацыі рэгіёна за мінулы перыяд. 2020 год стаў выпрабаваннем для работнікаў аховы здароўя. Адна з важных задач для прафсаюзаў – арганізаваць санаторна-курортнае лячэнне медыкаў. У прыярытэце тыя, хто перахварэў на COVID-19. Яшчэ адна сур'ёзная тэма для размовы – надыходзячы ўсебеларускі народны сход. Члены прэзідыума, якія наведаюць яго ў якасці дэлегатаў, разабралі шэраг пытанняў. Усе яны будуць абмеркаваны на наступным тыдні ў Мінску. Вопросы молодежной политики, вопросы, связанные с кадровой политикой. Какие есть проблемы, какие есть предложения конструктивные, которые мы можем вынести на Всебелорусское собрание делегатам, а достаточно много делегатов от профсоюзов, как общественные организации, будут участвовать в Всебелорусском собрании.